А вы на хвалях свободы, з вами Віталь Цыганкоў, на черзе передача онлайн-конференция. У пятницу 9 листопада на пытанні наведнікаў нашага сайту адказаў старшыня кансерватыўна-хрысціянскай партыі БНФ Зянон Пазняк. 31 кастрычніка галоўныя дзяржаўныя тэлеканалы перадрукавалі вытрымкі з інтэрв'ю Зянона Пазняка, у якім ён рэзка скрытыкаваў беларускую апазіцыю. Гэтыя выказванні выклікалі рэзкую рэакцыю многіх беларускіх апазіцыйных палітыкаў. В інтэрв'ю «Свабодзе» Зянон Пазняк патлумачыў сваю пазіцыю, сярод іншага заявіўшы, што мае ўласныя крыніцы ў КДБ. Усяго Зянону Пазняку прыйшло каля 90 пытанняў. Тут вы пачуеце толькі частку адказаў, а ўсе вы можете прачытаць на нашым сайце svoboda.org. Такім чынам, слухайце першую частку адказаў Зянона Пазняка на пытанні удзельнікаў онлайн-канферэнцыі. Першае пытанне онлайн-канферэнцыі задаў наведнік, які падпісаўся Егор з Менску. Шаноўны спадар Пазняк, ці разглядаеце вы магчымасць стварэння руху, асновай якога стала б кансерватыўна-хрысціянская партыя БНФ? У партыю уступіць гатовы не кожны, а вось агульнанацыянальны рух, якім быў БНФ на пачатку 90-х, гэта нашмат прасцей. Ідэя руху добрая, але для яе яшчэ не саспеў час. Другое пытанне Ягора з Менску. Ці плануеце вы працягваць акцыю байкоту на наступных выбарах і як можна да яе далучыцца, каб зноў не стаць ахвярай псевдаапазіцыі? Калі заходзіцца становішча, якое існуе сёння, то наступныя выбары трэба будзе байкатаваць. На рэжымных выбарах па дэфолту праходзіць толькі Лукашенко. Але абставіны могуць змяніцца, і тады магчыма іншае рашэнне. Цяпер трэба байкатаваць рэжым, ствараць паралельнае культурнае жыццё грамадства. Такіх прыкладаў у гісторыі змагання дастаткова. Пра гэта таксама напісана на сайце Народнай партыі. Наступнае пытанне задае Евген з Віцебска. Спадар Зянон, што вы думаеце пра тую хвалю крытыкі, запущенную супраць вас незалежнымі ліберальнымі медыямі? У тым ліку пра спробы заглушыць вашы слушныя меркаванні, гнюснай пародыі і спробай абсмеяння. Я іх не чытаю, бо за 25 гадоў палітычнай істэрыкі ў мой бок чытаць надакучыла. Іхны набытак 15% негатыву. Гэта пастаянная велічыня. Некалькі пытанняў задае Вячеслав Дыянаў з Варшавы. Першае. Ці думаеце вы прынесці прабачэнне сям'і Віктара Ганчара за свае выказванні пра тое, што ён нікуды не знік і з'явіцца як чорт з табакеркі? Вам, пэўна, невядома, што пісьменнік Евген Будзінас распавядаў пра распрацаваны ім і Ганчаром план знікнення на пэўны тэрмін, каб прыцягнуць большую увагу да заяў Ганчара пасля ягонага вяртання. У першы час пасля знікнення Будзінас наракаў на Ганчара, што знікне па пляну. Гэтае прызнанне Будзінаса нават зафіксаванае ў кнігах. Добра ведаючы Ганчара, ягоную дзейнасць у Вярхоўным Савеце, збольшага шкодную для нас, дэпутатаў апазіцыі БНФ. Тое, што ён рабіў на так званых выбарах 99-го года, якія самым непасрэдным чынам спрычыніліся да расколу БНФ, няцяжка было ў гэта паверыць. Але за што я павінен выбачацца перад сям'ёй Ганчара? За тое, што я лічу яго авантурыстам, але я лічыў і лічу яго авантурыстам. У тым ліку і за падтрымку Лукашэнкі ў 94-м годзе, што вельмі дорага абышлося беларускаму народу. І за выбарчую афёру 99-го года. Пры гэтым, канешне, я спачуваю сем'ям і блізкім зніклых. Зразумела, што гэтае злачынства павінна быць расследавана, і за яго павінны панесці адказнасць. Але трэба разумець, што тут быў канфлікт асяроддзя Лукашэнкі. Ганчар і Захаранка былі адны з самых набліжаных да Лукашэнкі асобаў. Там законы крымінальныя, воўчыя, з рукапрыкладствам і турэмнай камерай. Гэтыя людзі, на жаль, недацанілі, з
кім маюць справу. Ці вы грамадзянін ЗША? Напрыклад, ваш калега Сергей Наумчык атрымаў грамадзянства ЗША. Я не маю грамадзянства ЗША. Я грамадзянін Беларусі. Апошняе пытанне Вячеслава Даянова. Вы публічна назвалі імёны тых, хто, па-вашаму, агент КДБ. Ці гатовы прадставіць факты вербоўкі і супрацоўніцтва, калі хто-небудзь з названых вамі звернецца в адну з прокуратур Европы альбо ЗША по факту паклёпу? Агентура за 25 гадоў у палітыцы Народным фронтам адсочана вельмі добра. Кропку поставить люстрация у вольной Беларуси. По поводу клеветы. Мяркую, что у адпаведных структурах ЗША есть фактов больше, чем у меня. Анастасія з Менска задае наступнае пытанне нашай онлайн-канферэнцыі. Спадар Зенон, а вы падтрымлівалі кагосьці з палітычных вязняў, якія тут сядзелі і сядзяць? Можа, пісалі лісты, ці дапамагалі ім грашыма? Падтрымліваў, шаноўная Наста, і Некляева, і скалечанага хворага Бандарэнку з Санікавым у іх прашэннях аб памілаванні, і асабліва героя Каваленку. І грошы збіраў, і грошы пасылаў, і Дашкевіча шкада, і всю нашу моладзь, якая трапіла ў сеткі фальшывых, а потым пад турэмны прэс. Мужайцеся, бо лепшае наперадзе. Роман піша. По-вашаму, нельга браць грошы на апазіцыйную дзейнасць ні ў Расіі, ні на Захадзе. Але тады дзе іх браць? Мо у лукашэнкаўскіх алігархаў? Ці вы лічыце, што без грошай можна друкаваць улёткі, фінансаваць папяровы інтэрнэт, сродкі масавай інфармацыі, плаціць журналістам і іншым заробкі і гэтак далей? Думаеце, рэвалюцыю, прыхільнік якой вы з'яўляецеся, магчыма здзейсніць без фінансавай дапамогі? Адзін пайшоў тапіцца, але вярнуўся, бо вада халодная. Такая ёсць прыпавесць. Хто гатовы змагацца за бацькаўшчыну, той будзе змагацца. У палітыцы змагання такі парадак. Ідэя, людзі, структуры, лідар, вольны час, грошы. Грошы на апошнім месцы. Яны з'яўляюцца па патрэбе, калі будзе барацьба. Калі паставіць грошы наперадзе, барацьбы не будзе. Узнікне не барацьба, а барацьба за грошы. Народны фронт і мы, дэпутаты апазіцыі БНФ, у 90-х годах не мелі палітычнай падтрымкі Захаду і ніякіх чужых грошай, але здабылі незалежнасць і ліквідавалі КПСС. Ідэя ёсць найвялікшая стваральная сіла. Ананімнае пытанне гучыць такім чынам. Зенон Станіславович, якія вашы адносіны да той часткі расійскамоўнай інтэлігенцыі, якая адмаўляе неабходнасць спынення русіфікацыі беларусаў? Маўляў, все ўжо прывыклі. Пасля ліквідацыі антыбеларускага рэжыму яны спакойна прывыкнуць да беларускай мовы і будуць лаяльнымі грамадзянамі. Маем вопыт. Цяпер яны, на жаль, прывыклі да Лукашэнкі. Андрусь з Менску піша. Шановны спадар Зенон, як на вашу думку, дзе палягае мяжа паміж праўдзівым судом, адплатай з аднаго боку і пераследам, гвалтам, помстай з другого боку, асабліва калі справа датычная адносіну паміж ахвярамі і катамі? Крытэр людскасці, гонару і годнасці ў палітыцы і асабістым жыцці, чым ён ёсць для вас? Мяжа праходзіць праз выкананне закона з улікам асобы і дачыненняў яе з грамадствам. Палітык – гэта перш за ўсё чалавек абавязку перад бацькаўшчынай, народам, самім сабой і сваім сумленнем. Палітыка – вышэйшая форма грамадскай дзейнасці. Сева з Менску задае такое пытанне. Спадар Пазняк, чаму вы не верыцеся ў Беларусь? Няўжо вы думаеце, што Лукашенко настолькі глупы, што будзе неяк вас рэпрэсаваць пасля 16 гадоў, праведзеных вамі ў міграцыі? Альбо вы думаеце, што Лукашенко дасюль вас настолькі баіцца, як суперніка, што арыштуе літаральна в аэрапорце? А можа, вы проста баіцеся, што вось Пазняк вернецца і нічога не адбылося. І вы на свабодзе, і Лукашенко нікуды не падзеўся. І як потым апраўдвацца перад прыхільнікамі за бесцельна і бессэнсоўна прожытыя ў міграцыі гады? На жаль, спадару Всеволод, вы памыляецеся.
Усё застаецца так, як у 1996 годзе, пра што ўжо шмат напісана. Менавіта, цытата, «Пры перасячэнні мяжы затрымаць», другая цытата, «Пры непадпарадкаванні страляць на паражэнне». Памылка ўсіх, хто так піша, як вы, у тым, што яны не ведаюць і не разумеюць, што такое Лукашенко. Цяпер адбываецца адваротны працэс уцёкі ў эміграцыю. Прытым эмігруюць тыя, якія па савецкай звычцы казалі: «Я бы родину не оставил». І на розныя лады зневажалі маё імя. Цяпер яны тут, позна зразумеўшы, што эміграцыя – гэта працяг барацьбы, гэта альтэрнатыва турме і смерці. Микола з Менску. Зянон Станіславович, ці верыце вы ў Бога? Калі так, распавядзіце, калі ласка, як прыйшлі да яго? Якую ролю павінна адыграваць вера ў сённяшнім беларускім грамадстве? Я нарадзіўся ў каталіцкай сям'і, і вера ўвайшла ў мяне сама сабой, па традыцыі. Асэнсавана ўсё было глыбей ужо ў аспірантуры, калі думалася пра сэнс існавання. Наступнае пытанне задае праваабаронца Тацяна Аравяка. У адным з апошніх інтэрв'ю вы сказалі, што ў выпадку перамогі дэмакратыі адным з першых будзе прыняты закон аб злачынствах супраць прыроды чалавека. Прабачце, калі гэта не зусім дакладная фармулёўка. Распавядзіце, калі ласка, больш падрабязна, што гэта за закон, супраць якіх злачынстваў ён накіраваны, ці ідзе ўжо яго распрацоўка? Не, распрацоўка пакуль не ідзе. Ёсць толькі тэзісы. Існаванню нашага грамадства пагражае не толькі антыбеларускі рэжым, але як вынік яго гуманітарная катастрофа, якая ўжо пачалася, і наступны крызіс маралі. Трэба запабягаць гэтаму усімі магчымымі сродкамі. Вадим з Менску пишет такое. Вы с таким натхнением клеймите Лебедька и Федоту за то, что они привели Лукашенко до влады. У той же час вы сами в 94 году в другим туре подтримали Лукашенко. Прокомментуйте, калі ласка. Гэта ўсё фантастыка з вашага боку, шаноўны Вадим. Вы, відаць, малады чалавек, нічога яшчэ не чыталі. Перед другим туром была заява фронта и мой зварот до выборщиков голосовать супраць абодвых кандидатов, супраць Кебіча и супраць Лукашенки. У гэтай заяве было сказано про нішчэнне Беларусі, калі прэзідэнтам стане Лукашенко. Працяг адказаў лідара кансерватыўна-хрысціянскай партыі БНФ Зянона Пазняка на пытанні ўдзельнікаў онлайн-канферэнцыі на сайце Беларускай свабоды слухайце пасля невялікай абвесткі. Вы на хвалях свободы, тут Ганна Соус. Сегодня в программе. У Стокгольме отбылася акция «Плюшевый десант-2». За инициативу правооборонной организации «Остен Группен» на одну с площадь Стокгольму все охотные приносили плюшевых мишек. Их отправят по адресах белорусских чиновников, что находится у списе невъездных у Еўразвяз. На хімію, где отбывая покарание политвязень Павел Севярынец, не привозят новых осудженных. Вязни в ацелевской колонии Эдуарда Лобова наведал святар. Миколай Статкевич у Могилевской турме сустрэўся з адвокатом. Змейцер Дашкевич после этапа з Мазырской колонии обновляя силы. У Менску знаходятся представники Международной федерации хоккею. Яны высвятляюць, як ідзе падрыхтоўка до чемпионату свету 2014. Что паўплывала на вызваление генерал-лейтенанта Зайцева от займанай посады старшыні КДБ и чаму прызначаны Мальцаў, меркаванне палітолагаў и политиков у эфиры «Свободы». Инсук Вечорка и Лявон Паршыўскі отказывают Зянону Пазняку на закиды программы. А вы на хвалях свободы, з вами Віталь Цыганкоў. А зараз працягнем перадачу онлайн-канферэнцыя. 9 лістапада на пытанні удзельнікаў онлайн-канферэнцыі адказаў лідар кансерватыўна-хрысціянскай партыі БНФ Зянон Пазняк. Слухайце другую частку ягоных адказаў. Ігор з Антверпена задае такое пытанне. Ці падтрымліваеце вы пашырэнне і ўзмацненне палітычных і эканамічных санкцыяў да рэжыму Лукашэнкі і яго памагатых?
Любые санкции Заходу супраць режима Лукашенки при открытой мяжы с Россией неэффективные и служат на користь России. Выглядае, что Европа сильная цяпер да экономичного супрацоўніцтва с режимом у сфере бизнесу. Санкции дапамагатых, это значит заборона им уезду у Еврозвяз, я ухваляю, але карысці змагарам яны не прыносяць. Лепш бы знялі праблемы тут. Наступны наведнік падпісаўся свой. Ён задае такое пытанне. Паважаны Зон Станіславович, як вы ставіцеся да дзейнасці спадара Саннікава і ў чым вашы разыходжанні? Ці магчымае ваше з ім супрацоўніцтва пры ўзаемных кампрамісах, альбо не? Для спадара Саннікава, відаць, стала полной нечаканностью и турма, и эмиграция. Тут шмат что трэба перадумаць и перацаніць. Пакуль што я нічога про гэта не ведаю. Наступны наведнік Антон Жамойда-Збаранович дасылае свае такія разважанні. Апошнім часам я сутыкнуўся з вашым меркаваннем, што Беларусь на шляху да сапраўднай суверэннай дзяржавы непазбежна мусіць прайсці перыяд нацыянальнай дыктатуры. Гэта як свой час прайшлі краіны Балтыі і Польшча ў 30-е гады. На першы погляд ідэя сапраўды вартая увагі. Аднак, як на мой розум, верагоднасць таго, што нацыянальная дыктатура можа вырадзіцца ў аўтакратыю нашмат горшую, чым лукашэнкаўская, а мо нават у тыранію, пераважае ейныя меркаваныя добрыя наступствы. Дык як вы на гэты конт думаеце? Неабходнасці тут ніякой няма, але трэба влічыць абставіны. Мяркую, што цяпер сітуацыя змянілася. І пасля ліквідацыі антыбеларускага рэжыму павінна застацца мінімум на гадоў 5-8 моцная выканаўчая ўлада на перыяд прыватызацыі, рэформаў і навядзення дэмакратычнага парадку. Інакш краіну могуць расцягнуць. Парламенцкую рэспубліку адразу пасля лукашызму при низким палітычным узроўні эліты, при адсутнасці палітычнага кляса, закаранелых карупцыйных схемах і збяднелым насельніцтве уводзіць небяспечна. Вяртанне да Канстытуцыі 1994 года тут самы прыймальны варыянт. Потым парламенцкая рэспубліка, магчыма па польскай схеме. Гетман з Нясвіжу задае такое пытанне. Ваше стаўленне да арміі краёвай. Армія краёва – гэта гісторыя іншай краіны. Дзейнасць яе на нашай тэрыторыі павінна быць дэтальна вывучана беларускімі гісторыкамі, каб пазбегнуць тэндэнцыйных ацэнак польскіх і савецкіх даследчыкаў. Рыгор са Слуцку пытаецца. Растлумачце, калі ласка, чаму на працягу апошняй прэзідэнцкай кампаніі вы падтрымлівалі спадара Некляева, які з'яўляецца тварам сумнеўнай арганізацыі «Гавары праўду», якая да канца ўдзельнічала ў так званых выбарах. У той жа час спадар Статкевіч, які пастаянна казаў аб адсутнасці выбараў у Беларусі і заклікаў людзей не ўдзельнічаць у фарсе, а значыць стаяў на пазіцыях найбольш блізкіх да КХП БНФ, не атрымаў ад вас ні слова падтрымкі ні тады, ні цяпер. Няўжо ў вашых вачах асабістыя сімпатыі да Некляева пераважылі разумную палітычную пазіцыю і цвёрдую волю Статкевіча? Спадар Статкевіч удзельнічаў у балаганных выбарах 2010 года. І нядаўна заклікаў з турмы удзельнічаць у фальшывых выбарах у палатку сёлета. Статкевіч быў не толькі удзельнікам фарсавых выбараў рэжыму, але ідэолагам прыймальных дачыненняў да гэтых выбараў. Што датычыць Некляева, я не падтрымліваў Некляева і жорстка крытыкаваў, але я стараўся аберагчы яго як паэта. Ягоны талент ёсць каштоўнасць нацыі. Ён мог проста не жыць. Я шчыра перажываю, што ён не зрабіў са свайго хаджэння ў палітыку глыбокіх высноваў
і застаўся з тымі, з кімі паэту быць не варта. Міхась Білай задае такое пытанне. Спадар Пазняк, ці лічыце вы актам злачынства тое, што ў Курапатах скралі знак разам з кветкамі і знічкамі, усталяваны Ігорем Кузнецовым? Ці павінны асобы, якія гэта здзейснілі, панесці адказнасць? Якім чынам знік слупок, сказаць цяжка. Мая версія, што гэта зрабілі тыя ж асобы, што яго ўкапалі. Надта ж падазроны галас падняты. Калі б слупок застаўся, то я б дамагаўся, каб яго прынялі тыя, хто гэта зрабіў, як знак, неадпаведны фактам. Наступнае пытанне онлайн-канферэнцыі задае наведнік Вацлаў з Ваўкавыску. Як вы ацэньваеце артыкул, а таксама распачатую вакол яго вострую дыскусію спадара Дубаўца «Мова дэмакратыі, мова дыктатуры». Ці ваша пазіцыя ў моўным пытанні па-ранейшаму такая ж радыкальная? Спадар Дубавец дакладна і ёмка выказаў сутнасць становішча. Гэтая ацэнка адэкватная, бо зыходзіць з рэальнай неабходнасці развіцця мовы, палітыкі і грамадства. Ягоныя апаненты выглядаюць недарэчна, бо ўсе стаяць на пазіцыі статус-кво. Пра якія этнапрацэсы можна казаць у грамадстве, дзе праводзіцца татальная дзяржаўная антынацыянальная палітыка супраць мовы? Нават цяжка паверыць, што яго апаненты гэтага не бачаць. Прыкідваюцца, магчыма. Гэта тое самае, што апісваць чалавека, якому бандыты перабілі ногі, як норму асобы. Асоба ходзіць на мыліцах, а вучоныя мужы кажуць: вось бачыце, ён жа бегаць не хоча. Вось вам фігуральна статус-кво. Гэта пазіцыя усялякай імперскай ідэалогіі. Апраўданне усялякаго прыгнёту. Спалілі беларускія падручнікі, пазачынялі беларускія школы, выгналі беларускую мову з тэлебачання і радыё, ліквідавалі беларускія выдавецтвы і газеты, адабралі ў людзей зямлю і свабоду. І калі іншы маладзён загаворыць на вуліцы па-беларуску, то яго хапаюць і судзяць за тое, што нецэнзурна выражаўся. І ў гэтых варунках нехта пачынае разважаць пра этнапрацэсы, і што, маўляў, беларуская мова натуральным чынам звужаецца. І гэтак далей. Слоў няма ад абурэння. Чалавека з перабітымі нагамі трэба вылечыць, каб ён хадзіў і бегаў, а бандытаў пасадзіць у турму. Вось дзе нармальнасць, а не тое, што калецтва прымаць за норму. Наша ідэалогія барацьбы з уціскам, цемрашальствам, акупацыяй і антыбеларускай палітыкай называецца адраджэнне. Гэта вяртанне да нармальнасці, да аднаўлення ўсяго таго, што разбурана, скасабочана і знішчана ворагамі свабоды і чалавецтва. Гэта ідэалогія свабоды, якая ніколі не змірыцца з рабствам, хоць бы яно апанавала ўсё грамадства, бо толькі ў адраджэнні ёсць будучыня. Разважаючы пра мову, Сергей Дубавец зыходзіць з пазіцыі адраджэння. Таму ўся рацыя і ўся праўда за ім. Далей пытанне задае Мар'ян. Ці можаце вы, спадар Зенон, даць маральную ацэнку сітуацыі з будаўніцтвам бульбаш-хола ля Курапатскага мемарыялу? Для Еўропы нешта падобнае абсалютна не нонсенс. Закон аб 100-метровай ахоўнай зоне таксама не парушаны. І што на перспектыву рабіць з навакольнымі палямі вакол Курапатскага лесу? Но маральная ацэнка тут ляжыць на паверхні. Гэтую справу мы цяпер вывучаем. Там вельмі шмат парушэнняў. Мы ведалі, што там будуецца сервісны цэнтр каля бензазапраўкі. Аж раптам замест сервісу, як грыб, вырас рэстаран, які будуюць маскоўцы, і пад самымі Курапатамі. Яшчэ большая небяспека для народнага мемарыялу Курапаты ўзнікае з іншага боку, дзе таксама запланаваны функцыянальна неадпаведны аб'ект. Будаўніцтва яго не распачата і яшчэ ёсць час высветліць умовы.
Наступны наведнік Пятрусь піша: «Паважаны Зенон Станіславович, вы жудасна не любіце захад, яго культуру, яго каштоўнасці. Ці не здаецца вам, што калі б на захадзе не панавалі яго каштоўнасці, якія завуцца правамі чалавека, то вам бы ніхто не даў там прытулак і не вылучыў бы фінансавую дапамогу як пацярпеламу ад дыктатуры, якая парушыла вашы правы. Чаму вы не папрасілі прытулак в Іране альбо якой іншай мусульманскай краіне? У вашу маладосць працэс маральнага разложення захаду праходзіў у выглядзе сексуальнай рэвалюцыі доўгавалосых хіпі, стылях і тых жа гомасексуалістаў. Колькі ўжо гадоў прайшло з тых часоў, вы хоць памятаеце, а захад всё не разлажыўся. І разлагаючыся дапамог вам, калі вы уцякалі ад Лукашэнкі, які таксама, як і вы, ненавідзіць заходнія каштоўнасці і змагаецца з імі». Паважаны Пятрусь, розніца паміж намі у тым, што я чалавек заходні, а вы савецкі. Бо думаеце вы па-савецку. Тое, што я крытыкую захад і яго дэмакратыю, гэта не значыць, што мяне трэба аб'явіць ворагам захаду, і што я не маю на гэтую крытыку права, як вы, відаць, мяркуеце. Карэнныя заходнія людзі яшчэ больш востра крытыкуюць захад, чым я. Што датычыць фінансавай дапамогі. Таксама вельмі у вас савецкае ўяўленне. Злучаныя Штаты Амерыкі нікому з азылянтаў-уцекачоў не даюць ніякай фінансавай дапамогі. Атрымліваеш свабоду, права на пражыванне і права на працу. Усё на гэтым. Круціся, як умееш. Нікому да цябе справы няма. Ад Амерыкі ні я, ні мой паплечнік Сергей Навумчык не атрымалі ні цэнта. Трэба, спадар Пятрусь, пазбаўляцца ад такіх фантазіяў. На гэтым наша онлайн-канферэнцыя заканчваецца. Вельмі ўдзячны Радыё Свабода, што дала магчымасць мне адказаць на пытанні. Ўдзячны усім людзям, усім, якія прыслалі пытанні. Пытанняў было шмат, вельмі шмат паўтаралася, і таму некаторыя былі прапушчаны, якія паўтараюцца. Дзякую усім і жыве Беларусь! Прагучала перадача онлайн-канферэнцыя. На пытанні наведнікаў сайту Беларускай Свабоды адказваў